Прыходзілі да яго ўсе мытнікі і грэшнікі, каб паслухаць яго. І наракалі фарысеі і кніжнікі, кажучы, ён прымае грэшнікаў і есць з імі. І распавядае ім тады гэткую прыпавесць, кажучы: ці ёсць між вамі чалавек, які мае 100 авечак, і калі б згубіў адну з іх, ці ж ён не пакідае 99 у пустыні і ці не ідзе за той, што прапала, пакуль яе не знойдзе? І калі яе знойдзе, кладзе сабе на плечы і цешыцца. І прыйшоўшы, склікае сяброў і суседзяў, кажучы ім: павіншуйце мяне, бо я адшукаў авечку маю, якая была прапала. Кажу вам, такая будзе радасць на небе дзеля аднаго грэшніка, што навяртаецца, большая, чым дзеля 99 справядлівых, якім не патрэбна навяртанне. Або жанчына, якая мае 10 драхмаў, калі згубіць одну драхму, ці не паліць свечкі і ці не мяце ў хаце, ды не шукае рупліва, аж пакуль не знойдзе. А калі знойдзе, склікае сябровак і суседак, кажучы: павіншуйце мяне, бо я знайшла драхму, якую згубіла. Так кажу вам, будзе радасць сярод анёлаў Божых дзеля аднаго грэшніка, што навяртаецца. І гаворыць далей. Адзін чалавек меў 2 сыноў. І маладзейшы з іх сказаў бацьку: айцец, дай мне частку маёмасці, што мне належыць. І раздзяліў паміж імі маёмасць. І праз некалькі дзён маладзейшы сын, забраўшы ўсё, выправіўся ў далёкую краіну і пралайдачыў там сваю маёмасць, жывучы марнатраўна. І калі растраціў усё, настаў вялікі голад у той краіне, ды і сам ён пачаў галадаць. Дык пайшоў і прыстаў да аднаго з грамадзян той краіны, і той паслаў яго на сваё поле пасвіць свінняў. І ён рады быў напоўніць жывот свой стручкамі, якія елі свінні, але ніхто яму не даваў. І разважыўшы гэта, сказаў: колькі парабкаў у бацькі майго ўдосталь маюць хлеба, а я тут з голаду паміраю. Устану і пайду да бацькі майго, ды скажу яму: айцец, саграшыў я перад небам і перад табой, і ўжо не варты называцца тваім сынам. Зрабі мяне адным з парабкаў сваіх. І устаўшы, пайшоў да бацькі свайго. А калі ён быў яшчэ далёка, бацька яго убачыў яго і злітваўся, і пабегшы, кінуўся на шыю яго і цалаваў яго. Сын жа сказаў яму: айцец, я саграшыў перад небам і перад табой, і ўжо не варты называцца сынам тваім. І сказаў бацька слугам сваім: хутка прынясіце найлепшыя шаты і ўздзеньце на яго, і дайце яму пярсцёнак на палец яго і пасталы на ногі, і прывядзіце кормнае цяля, забіце, і будзем есці і баляваць, бо сын мой гэты быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся. І пачалі весяліцца. А старэйшы сын яго быў на полі, і калі вяртаўся і падыходзіў дадому, пачуў музыку і скокі, і паклікаў аднаго слугу, ды спытаўся, што гэта здарылася. А той сказаў яму: брат твой прыйшоў, дык бацька твой забіў кормнае цяля, бо атрымаў яго здаровага. Абурыўся ён тады і не хацеў заходзіць. А бацька яго выйшаў і пачаў яго ўпрошваць. А ён, адказваючы, сказаў бацьку свайму: я вось столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, а ты мне ніколі не даў казляці, каб я павесяліўся з сябрамі сваімі.
А пасля таго, як вярнуўся гэты сын твой, што прамантачыў з распусніцамі маёмасць тваю, дык забіў ты яму кормнае цяля. А ён сказаў яму: Сыне, ты заўсёды са мной, і ўсё, што маё, тваё. Трэба ж, аднак, радавацца і весяліцца, бо брат твой гэты быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся.